У год беларускай жанчыны Центр бяспекі МНС пачаў праводзіць урокі для школьнікаў пад дэвізам «Адобрана мамай». Гэта не проста важныя парады дзецям, як паводзіць сябе ў побыце і ў паўсядзённым жыцці. Яшчэ і інтэрактыў, калі ў карысных гульнях удзельнічае кожны. Акрамя таго, у буйных гандлёвых цэнтрах па ўсёй Віцебскай вобласці сёлета з'явяцца пункты выдачы рэкамендацый па бяспецы, а вуліцы гарадоў упрыгожаць тэматычныя билборды «Дзеці недарослыя». Информационная кампания – это совместный проект МНС и ЮНИСЕФ. В наших рядах очень много женщин-пропагандистов. И, естественно, в год белорусской женщины мы не остались в стороне и решили разработать такую серию мероприятий, которые назвали «Одобрено мамой». Мы сегодня приходим в учреждение образования к дошкольникам, к ребятам начальной школы и проводим интерактивное мероприятие под девизом «Одобрено мамой». Здесь у нас по задумке присоединяются мамы различных профессий: мама-строитель, мама-блогер, мама-повар, которые детям дают дельные советы о безопасности и свои какие-то поручения, которые ребята, выполняя, получают еще и навыки безопасности жизнедеятельности. Пытанням выхавання ў дзяцей навыкаў бяспечных паводзін ратаўнікі надаюць асаблівую увагу. У паўночным рэгіёне дзейнічаюць некалькі цэнтраў бяспекі МНС у Віцебску, Оршы і Новаполацку, дзе людзі розных узростаў атрымліваюць базавыя навыкі. Штомесяц іх наведваюць каля 4000 чалавек. У складзе турыстычных груп прыязджаюць нават грамадзяне суседняй Расіі.